Католики усяго свету сёння адзначаюць рашство Христова. Наши корреспонденты побывали на святочным богослужении у Гомеле. Святая сям'я з Назарету. Няхай больш ніколі у наших сем'ях не будзе насілля. Калі ж хто быў зранены або трапіў у спакушэнне, няхай як мага хутчэй спазнае суцяшэнне. Просім, каб ва ўсіх абудзілася свядомасць сакральнасці і непарушнасці сям'і, яе прыгажосці ў Божай задуме. Гэта словы з каталіцкай малітвы праз заступніцтва святой сям'і з Назарету. Для вернікаў Рождество Христова – сямейнае свята са сваімі традыцыямі. У каталіцтве нават існуе традыцыя духовнага ўсянаўлення. Яе сутнасць у тым, што людзі моляцца за нараджэнне дзяцей, маці якіх збіраюцца зрабіць аборт. І калі немаўляці з'яўляецца на свет, прыносяць у касцёл ружы як сімвал жыцця. Дарэчы, на святочнае богаслужэнне шмат хто з гамельчан прыходзіць разам з дзецьмі. Рождество – это сімейны праздник, мы прыйшлі с сыном, пришла его мама, моя супруга, пришла моя мама, наша бабушка. Вот вчера вечером мы были в сочельник, были на вигилии, такой ужин с семьей. Вот сегодня с утра пришли на торжественную службу. Вот и потом пойдем бабушке праздновать в семейном кругу, это праздник. Бог не жадае смерці грэшніка, але хоча, каб ён змяніў сваё жыццё. Бог не можа сёння любіць, а заўтра не любіць. Але людзі павінны імкнуцца заўсёды ставіць яго на першае месца ў сваім жыцці. Шлях да Бога бывае складаным, але яго неабходна прайсці. Словы пропаведзі, якія гучаць падчас богаслужэння, зразумелыя ўсім. Для вернікаў гэта сапраўды святочны дзень, калі яны жадаюць іншым шчасця і поспеху. І не мае значэння, хто ў гэты час знаходзіцца побач. Ісус Христос даруе любоў усяму свету. Бог клапоціцца пра той свет, які стварыў, любіць кожнага з нас. І гэта галоўны сэнс Божага нараджэння. Калі я перажываю яго, я заўсёды перажываю як знак Божай любові да мяне, і гэта напаўняе мяне сэнсам жыцця. Хачу пажадаць сёння усім, хто святкуе Божае нараджэнне, хто будзе яго святкаваць праз два тыдні нашым братам праваслаўным, каб менавіта ў гэтай падзеі ўбачылі знак Божай любові да кожнага чалавека, і гэта дало б сэнс іх жыццю. Алексей Цюроў, Александр Лупіненка, Яўген Макеенка, Тэлерадыёкампанія, Гомель.